Сегодня хочу снять коротенький фильм про краявиды Заслаўя. Мост праз Свіслач, якая далей ужо хутенька упадае ў Мінскае мора. Зараз паглядзім з мосціка. Стаяць шыльдачкі на беразе, што купанне тут забаронена, але рыбу лавіць не забаронена. Від на раку з моста. А мы зараз пойдзем у раён Заслаўя, які называецца Дзехнаўка. Дзехнаўка такі раён з забудовай невялічкімі хатамі, і толькі далей ёсць вуліца з шматпавярховымі дамамі. А у Дзехнаўцы адкрываецца шыкоўны від на ўзгорысты рэльеф. Вяртаемся з Дзехнаўкі ў Заслаўе па пешаходнай частцы каля дарогі. Наперадзе зноў мост праз раку з Дзехнаўкі ідзем, а вунь па таму масту ішлі ў Дзехнаўку. Пераходзячы праз мост, становіцца чутным званы ў царкве. Наперадзе касцёл, а трошкі правей царква. Яшчэ раз краявід ракі пад гукі званоў. Касцёл нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі ў Заслаўі. А мы зараз наведаем той лясок унізе, дзе месціцца музей міфалогіі лесу. Музей і экасцежка. Знаходзіцца ў гэты час сутак у лесе дужа прыемна. Ужо 6-я гадзіна, а няма камароў. Заслаўе ў променях вечаровага сонца, дужа добры дзіцячы парк, шынок, побач сажалка вялікая з фантанам. У парку ёсць трэнажоры, а мы ідзем на станцыю.